Для того, каб даўгачаканыя навагоднія святы пакінулі толькі станоўчыя эмоцыі і прайшлі бяспечна, службы ООС, МНС і ДАІ пераходзяць на ўзмоцнены рэжым. У рэгіёне ў ноч з 31 снежня на 1 студзеня праваахоўнікі будуць патруляваць месцы масавых гуляняў. Святочныя пляцоўкі загадзя абследуюць сапёрна-піратэхнічныя групы. У абласным цэнтры галоўныя навагоднія мерапрыемствы пройдуць на плошчы Савецкай. Сюды, як і ў іншыя месцы гуляняў, можна трапіць толькі праз кантрольна-прапускныя пункты. Асобы ў стане алкагольнага ап'янення не будуць дапускацца. Каб святы не азмрочылі надзвычайнай сітуацыі, трэба памятаць пра бяспеку, заклікаюць выратавальнікі і нагадваюць некаторыя правілы. Если вы решили использовать пиротехнические изделия, то покупайте их только в специализированных магазинах. Перед запуском обязательно изучите инструкцию. Ни в коем случае не разрешайте детям запускать фейерверки и петарды. Кроме того, не забывайте, что электрогирлянды – это такие же электрические приборы, и следует знать и соблюдать правила безопасности. Кроме того, чтобы случайно залетевшая ракета не причинила ущерб вам и вашему дому, уходя из дому, уберите с балконов и открытых лоджий хозяйственные вещи. Закройте плотно окна и двери. В случае чрезвычайной ситуации вызывайте спасателей по номерам 101 и 112. Спасатели Гродненщины в любое время дня и ночи всегда готовы оказать помощь тем, кто в ней нуждается. За выкарыстанням петард і феерверкаў у грамадскіх месцах будзе сачыць і міліцыя. Акрамя таго, на дарогах і ў месцах масавага адпачынку грамадзян у навагоднюю ноч арганізуюць дзяжурствы дадатковых экіпажаў ДАІ. Асаблівая ўвага стану кіроўцаў за рулём застанецца цягам усяго падоўжанага вікенда.